Сёлета спаўняецца 130 гадоў з дня нараджэння класіка беларускай літаратуры Якуба Коласа. На абрэшчыне нямала месцаў, звязаных з жыццём і творчасцю беларускага пісьменніка. Мерапрыемствы, прысвечаныя юбілею знакамітага беларускага песняра, прайшлі і ў Ганцавіцкім раёне. Свой пачатак раённае свята «Пясняр зямлі беларускай» узяло ў Ганцавіцкім краязнаўчым музеі. Спецыяльна да гэтага дня тут адкрылася новая выстава, прысвечаная Якубу Коласу. Першымі экспазіцыю ацанілі жыхары Ганцавічаў і родныя Якуба Коласа – сын, унук і праўнучка. Цікавых экспанатаў тут шмат. Бачыце ручнікі, якія на этой экспазіцыі. Ім ужо больш за 150 гадоў і знойдзены менавіта ў вёсцы Люсіна. І ткананы былі ў той час, калі працаваў там наш беларускі класік. Удзельнікі свята ўсклалі кветкі да помніка Якубу Коласу. Манумент з'явіўся тут у мінулым годзе, калі ганцаўшчына сустракала дзень беларускай пісьменнасці. Мерапрыемства прадоўжылася ў вёсцы Люсіна, дзе знаходзілася школа, у якой настаўнічаў і пачынаў свой творчы шлях Якуб Колас. Яму прысвечана экспазіцыя школьнага літаратурна-этнаграфічнага музея. У гэтым годзе ў музеі паявіліся новыя каштоўныя экспанаты. Гэта асабістыя рэчы класіка беларускай літаратуры. Вучні люсінскай школы часта праводзяць экскурсію па музеі, распавядаюць пра жыццё і творчасць Коласа. Цікава пахадзіць па тым месцінам, дзе некалі хадзіў. Все на основе ему по памяць, все гэтым вельмі ганарацца. На гэты раз Міхась Міцкевіч падарыў школьнай бібліятэцы кнігі Якуба Коласа і паабяцаў даслаць кнігу ўспамінаў пра свайго бацьку, якая зусім хутка будзе надрукавана. Юбілейныя святкаванні прайшлі з вялікім размахам. Тутэйшыя жыхары ганарацца дачыненнем родных мясцін да творчай біяграфіі знакамітага класіка. Менавіта на мясцовым матэрыяле была створана яго рамантычная аповесць у палескай глушы, вядомай трылогіі «На ростанях», а жыхары мясцовых вёсак сталі прататыпамі яе герояў. Я вельмі удзячны кіраўніцтву Ганцавічскага района і вельмі удзячны настаўнікам Люсінскай школы за такі цёплы прыём і самім люсінцам, якія памятаюць і захоўваюць памяць о маім бацьку. Важна, каб проста у школах вывучалі не толькі Коласа, а наогул багацейшую беларускую літаратуру. Урачыстае шэсце гасцей і удзельнікаў свята па галоўнай вясковай вуліцы, конкурсы, забавы, выстава дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, вялікі канцэрт калектываў мастацкай самадзейнасці. Усё гэта палешукі прысвяцілі таму, хто праславіў іх продкаў і палескія балоты на ўвесь свет. Марыя Тройніш, Аліна Грамадская, Александр Герасимчык, абласны навіны, Ганцавіцкі раён.